Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым табраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчики, вы такие молодцы, что заранее подрыхтовали шпаковню. Дякую, Кася. Сапраўды, шпакі могуць вярнуцца з выраю ў любы дзень. Значыць, мы ў любы момант павінны быць гатовы да сустрэчы. Вядома, мы ж вельмі гасцінныя. А вы ведаеце, што некаторыя птушкі, напрыклад, шэрыя гусі ці жураўлі, з надыходам цяпла могуць вярнуцца дадому некаторы час пабыць, а калі адчуюць, што ім яшчэ мала цяпла, зноў адляцець на поўдзень. Значыць, яны зноў вяртаюцца ў далёкую Афрыку? Не, так далёка яны ўжо не ляцяць. Проста на некалькі дзён адлятаюць кіламетраў на 300 на поўдзень, дзе тэмпература вышэй. І там чакаюць, пакуль пацяплее ў родных мясцінах. А потым зноў прылятаюць і аднаўляюць свае старыя гнёзды ці майструюць новыя. А мы для шпакоў падрыхтавалі новы дамок. Раю усім нашим гледачам праверыць, ці ў парадку шпакоўні ў вашым двары. А калі патрабуецца рамонт, не адкладвайце яго. Няхай птушкі вернуцца ва ўтульнае жытло. А калі ў вашым двары яшчэ няма шпакоўні, змайструйце яе. Толькі рабіце гэта з дапамогай старэйшых. А потым можаце падзяліцца з намі тым, што ў вас атрымалася. Зрабіць гэта даволі проста. Трэба даслаць нам фотаздымак шпакоўні. Толькі ўсяго. Вашы працы мы абавязкова пакажам гледачам праграмы, а аўтары самых прыгожых птушыных дамкоў атрымаюць ад нас падарункі. Так што не адкладвайце справу. Бярыцеся за яе як мага хутчэй. А адрас, на які дасылаць фотаздымкі, памятаеце? Яго вы зараз бачыце на экране. Добраранак ТВ @gmail.com. Так што майструйце, рабіце фотаздымкі і дасылайце нам! А вось мне цікава, якая птушка робіць самы доўгі пералёт у вырай? Якое цікавае пытанне, Алексей. І, напэўна, гэта птушка зараз якраз і знаходзіцца ў палёце. Яна амаль што ўсё жыццё ў палёце. Лесік, расказвай хутчэй, што гэта за птушка і ці будзе яна пралятаць над нашай краінай? Прапаную зараз паглядзець мультфільм, а пасля яго я ўсё раскажу і нават пакажу птушку-рэкардсменку. Мы згодныя. І так, сябры, у нас мультфільм. А зараз мы гатовыя слухаць пра тое, якая птушка лічыцца самай вялікай падарожніцай. Запамінайце імя гэтай вандроўніцы. Палярная крачка. Які адрас жыхарства запісаны ў яе птушыным пашпарце? Лета крачка праводзіць у Грэнландыі. Там жа яна выводзіць птушанят. І калі дзеткі падрастуць, палярная крачка пачынае вучыць іх лятаць. Ой, Грэнландыя – гэта вялікі і халодны востраў, 80% якога пакрыты льдом. Усё так. Цёплыя дні там можна пералічыць па пальцах. Таму з надыходам суровай зімы палярная крачка адпраўляецца ў далёкае падарожжа. На поўдзень? Дакладней, да паўднёвага полюса. Значыць, ёй трэба праляцець амаль што ад паўночнага полюса да паўднёвага? Менавіта так. Гэты маршрут лічыцца самым доўгім сярод шляхоў міграцыі ўсіх істот на зямлі. Можна даведацца, якая адлегласць атрымліваецца ў кіламетрах? Больш за 70 000 кіламетраў. Прычым ляцяць птушкі не па самым прамым маршруце. А як жа тады яны ляцяць? Іх шлях нагадвае лацінскую літару «С». Прычым так выглядае дарога і ў адзін бок, і ў другі. А з чым можна параўнаць такую адлегласць? Лічыце, што птушкі 3 разы далятаюць да месяца і вяртаюцца назад. Уяўляю, як цяжка праляцець такі маршрут пернатым. Палярныя крачкі вельмі моцныя птушкі. Яны навучыліся нават піць марскую ваду падчас палёту. А яшчэ яны могуць зрабіць прыпынак дзе-небудзь на паўдарозе, каб трошкі адпачыць, падсілкавацца і пагрэцца на сонейку. А потым зноў рухаюцца ў бок полюса. Ой, сябры, паглядзіце на гадзіннік. Зараз прыйшоў час рухацца ў бок мультфільма. Тады давайце глядзець.
Хлопчики, запрашаю сёння пасля заняткаў адправіцца разам пагуляць. Я згодны. Надвор'е спрыяе прагулкам на свежым паветры. І я змагу далучыцца адразу пасля музычнай школы. Цудоўна! Усе мае аднакласнікі будуць гуляць. Тады, можа, я і сваіх сяброў запрашу. Дазваляеце? Вядома, можам разам пакатацца з горкі. Ой, Вась, будзе гучна і весела. Ой, я зараз успомнила, як мы з табой, Лесік, летом былі ў лясным падарожжы і пазнаёміліся з даволі вялікай кампаніяй. А што гэта за кампанія? Мяне пазнаёміце? І цябе, і ўсіх нашых гледачоў таксама. Мы з задавальненнем пакажам невялічкі фільм пра наша цудоўнае падарожжа. Сонечным ранкам высакародныя алені выйшлі на прагулку. Самыя маленькія аленяняты ні на крок не адыходзяцца ад сваіх матуль. А вось тыя, хто трошкі падрос, адпрасіліся ў бацькоў, каб пагуляць самастойна. Дарослыя ім дазволілі, але ўсё роўна ні на момант не губляюць дзяцей з віду. Тата алень па традыцыі пачынае свой ранак з фізкультуры. Падымае рагамі штангу. Ой, дакладней дрэва. Матуля алені у гэты час сочаць, каб іх дзеткі добра перакусілі сакавітай травой. А вось тата алень пачаў сілкавацца толькі пасля таго, як скончыў зарадку. Высакародныя алені сапраўднае ўпрыгажэнне нашых лясоў. Трэба адзначыць, што і мясціны для прагулак яны выбіраюць таксама вельмі прыгожыя. Іх вабіць мясцовасць са шматлікімі прагалінамі і вадаёмамі. Здаецца, што яны спецыяльна выбіраюць самыя лепшыя фотазоны і пазіруюць фатографам. Дарослы алень мае вагу да 300 кілаграмаў. Вядома, дастаткова важаць і іх выразныя рогі. Дарэчы, якімі лясныя прыгожуны вельмі ганарацца. Але як толькі пачынаецца вясна, свае прыгожыя рогі высакародныя алені губляюць. Алені, траваедныя жывёлы, трымаюцца вялікай чарадой. Бывае, што побач знаходзіцца да 20 асобін. Восенню алені запрашаюць на спартыўны паядынак. Самцы спаборнічаюць за званне самага моцнага. Удзельнікі трымаюцца да апошняга, не шкадуючы сваіх рагоў. А вось маленькія аленяняты рагоў не маюць і таму не ўдзельнічаюць у паядынках. Весела бегаюць па палянцы ці гуляюць у хованкі. Вы заўважылі, што ў аленянятак ёсць маленькія плямкі на спінках і баках? Ведаеце, навошта яны? Гэта маскіроўка. Плямкі на поўсці імітуюць сонечныя блікі ці нават кветкі на кшталт дзьмухаўцоў. Аленяня адпачывае ў траве, а драпежнік лічыць, што там нікога няма. Яму бачны толькі трава і кветкі. Але нас з Лесікам сям'я аленяў не спужалася, і з вялікай ахвотай усе выйшлі да нас знаёміцца. Дзякуй за цікавае знаёмства. А зараз надышоў час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Сябры, далучайцеся! Я забылася усіх павіншаваць з днём палосак і плямак. У нас ні плямак, ні палосак няма. Але мы жадаем, каб ва ўсіх быў святочны настрой. Быццам вы яго самі расфарбавалі ў каляровыя палоскі і плямкі. Жадаем усім вясёлага дня і новых адкрыццяў. А ў каго ёсць хатнія гадаванцы з палоскамі ці плямкамі на шубцы, абавязкова павіншуйце іх. І мы нагадаем, што цікавымі момантамі з вашага жыцця вы можаце дзяліцца з намі. Дасылайце, калі ласка, свае фота, відэа і каментары да іх. Самымі цікавымі гісторыямі мы падзелімся з гледачамі. А яшчэ падзелімся і невялікімі падарункамі. Адрес праграмы зараз на вашых экранах. Добраранак ТВ @gmail.com. І да сустрэчы зранку У нашым добраранку! І прыміце падарунак для цудоўнага настрою! Яшчэ адзін мультфільм.